Раптоўная смерць Уладзіміра Макея шакавала многіх. Абмяркоўвалі розныя версіі. Некаторыя нават лічылі, што Макея маглі забіць рускія ці па загадзе з Расіі. Але самай імавернай першай версіяй былі праблемы з сэрцам. Маўляў, стала кепска дома, позна выклікаў хуткую і не паспелі выратаваць. Але цяпер з'явілася зусім іншая інфармацыя. Імаверная прычына смерці міністра Макея – самагубства. 26 лістапада ў 16:35 агенцтва Белта апублікавала кароткае паведамленне. Памёр Уладзімір Макей. У гэтай кароткай нататцы не было ані тыповай для афіцыйнага стылю формулы «раптоўна памёр», ані іншага звыклага ўдакладнення «памёр пасля працяглай хваробы». Звярталі на сябе ўвагу і некаторыя іншыя моманты. Лукашэнкаўскія СМІ доўга не мелі указання пра тон і характар асвятлення смерці міністра. Так, у галоўнай лукашэнкаўскай газеце СБ «Беларусь сегодня» увечары той суботы не было практычна нічога пра смерць адной з найвышэйшых асоб краіны. Гэта стаяла нават не другой і не трэцяй навіной. Пасля звярнула ўвагу яшчэ адно. Міністр замежных спраў Расіі Сергей Лаўроў не прыехаў на пахаванне беларускага калегі. Распаўсюджаная версія першых дзён пасля смерці Макея – прычынай смерці стаў інфаркт. Пра гэта напісалі незалежныя СМІ. У дзяржаўных пра прычыну не было ані слова. Але версію з інфарктам яны і не абвяргалі, што паказальна. Значыць, каманды абвяргаць не было, бо версія з інфарктам найлепш падыходзіла. Але пазней у Мінску пачалі гаварыць пра зусім іншую прыроду здарэння. Адразу некалькі крыніц нашай нівы ў сферах дзяржаўнага кіравання і медыцыны называюць прычынай смерці Уладзіміра Макея суіцыд. Што магло прывесці да самагубства? Выглядае, што нейкай адной асноўнай прычыны няма. Справа ў сукупнасці фактараў. Мы устрымаемся ад публікацыі дэталяў. Права іх агучваць маюць, напэўна, толькі блізкія. Але апошнія гады жыцця міністра яго суправаджалі як палітычныя, так і асабістыя драмы. Тут трэба згадаць, кім быў Уладзімір Макей да падзей 20-го года, да рэпрэсій і да вайны. Па вядомасці, гэта быў другі пасля Лукашэнкі беларускі функцыянер. Многія б хацелі бачыць Макея ў прэзідэнцкім крэсле пасля Лукашэнкі, бо ён быў кампраміснай фігурай. Лукашенка яму давяраў. Чыноўнікі ведалі. Для Масквы ён быў былы палкоўнік ГРУ, а для Захаду – чалавек, які імкнуўся балансаваць між Расіяй і Еўропай. Нават у асабістым жыцці Макей адрозніваўся ад іншых чыноўнікаў. Ён быў жанаты з вядомай актрысай Верай Паляковай. Яны не хавалі сваё сямейнае жыццё і былі надзвычай адкрытыя для прэсы. Але ўсё гэта абрынулася за апошнія 2 гады. Макей быў вымушаны апраўдаваць тое, што апраўдваць было немагчыма. Спачатку рэпрэсіі, а пасля і вайну. Фактычна сваімі рукамі руйнуючы тое, што ён выбудоўваў доўгія гады на высокіх дзяржаўных пасадах. Знаёмыя Макея кажуць, што ён балюча перажываў крушэнне таго курсу, які праводзіў. Часта адчуваў сябе непатрэбным, а месцамі і проста недарэчным. Дастаткова згадаць ягоную заяву напярэдадні вайны пра вывад расійскіх войскаў з тэрыторыі Беларусі пасля вучэнняў. Праз некалькі дзён з тэрыторыі Беларусі была пачата самая крывавая ў Еўропе вайна пасля Другой сусветнай. Макей ведаў і тое, што ў адміністрацыі Аляксандра Лукашэнкі пачалі прыглядацца да кандыдатур на замену яму. Яму было апошнім часам адмоўлена ў асабістай увазе. Для яго гэта вельмі адчувальна, кажа яго калега. Гэта не азначае, што яго знялі б заўтра, але ён разумеў, што ранейшае высокае становішча падыходзіць да канца. А ён пасля сваіх высотаў ужо нідзе сябе больш не бачыў, адзначае адзін з нашых суразмоўцаў. На ўсё гэта таксама наклаліся праблемы ў сям'і. Па інфармацыі нашай нівы, у дзень смерці Уладзімір Макей вярнуўся ў свой дом у Драздах адзін. Яго жонка Вера Палякова з малодшым сынам засталіся ў іх іншай кватэры. Першым нежывога міністра знайшоў старэйшы сын Паляковай, які паехаў у Дразды пасля няўдалых спробаў сваякоў звязацца з ім па тэлефоне. Спробы рэанімаваць Макея ні да чаго не прывялі. Суразмоўцы нашай нівы не угледжваюць прыкмет, каб гэта было забойства, замаскаванае пад суіцыд. Якім Уладзімір Макей урэшце увойдзе ў беларускую гісторыю? Дзяржаўнікам ці правай рукой дыктатара? На развітанні з міністрам яго будучы пераемнік Сергей Аленік сказаў так, цытата: «Думаю, усе ў гэтай зале выдатна памятаюць яго выступ на ўсебеларускім народным сходзе, які ён скончыў словамі «Люблю Беларусь». Гэтыя два, здаецца, простыя, але вельмі важныя словы былі сапраўды матывам усяго яго жыцця.
Ён унёс вялікі ўклад у развіццё беларускай дзяржаўнасці, яе станаўлення, умацавання нашага суверэнітэту, захавання міру і стабільнасці на нашай беларускай зямлі. Ён быў шчырым і фантастычным, сапраўдным чалавекам. Канец цытаты. Але такую ацэнку Макея падзяляюць не ўсе. Тое, што яго начальнік Александр Лукашенко такім сфарміраваўся, у многім яго заслуга. Ён падпяваў і патакаў яго не самым чалавечным пачуццем і матывам паводзін. Гэта важней за наладжванне сувязяў з Захадам ці ўдасканальванне бюрократычнай сістэмы, за якія яму можна аддаць належнае, сказаў адзін з суразмоўцаў нашай Нівы. А вось што казаў сам Макей 1 красавіка 22 года, калі стало ясно, что план России по захопе Украины провалился. Знаете, если уж быть казненным, не знаю, не помню, кто это сказал, то лучше быть казненным за верность, чем за предательство. Уладзіміру Макею было 64 гады.